Аб бяспекі жыццядзейнасці гаварылі ў рамках адзінага дня інфармавання ў калектыве салігорскай птушкафабрыкі. З работнікамі прадпрыемства сустрэлася старшыня Салігорскага раённага савета дэпутатаў Алла Калеева. Спікер адзначыла, што колькасць злачынстваў па лініі супрацьдзеяння кіберзлачыннасці расце, у тым ліку у Салігорскім раёне. За першыя паўгода 2026-го рост перавысіў 70%. Здзейснена 122 злачынствы гэтай катэгорыі. Сярод сродкаў завалодання грашыма пацярпелых пераважаюць продаж неіснуючага тавару на розных інтэрнэт-рэсурсах, падман грамадзян на падставе ўкладання сродкаў у крыптавалюту, званкі ашуканцаў у месенджерах Viber, Telegram, WhatsApp пад выглядам супрацоўнікаў розных устаноў. Алла Калеева яшчэ раз заклікала ўдзельнікаў сустрэчы быць пільнымі, расказваць о праблемах сваякам, размаўляць з дзецьмі, якія таксама нярэдка становятся аб'ектам ашуканскіх схем. Беседуйте с детьми, рассказывайте им, чтобы не было таких материальных потерь, потому что мы все прекрасно знаем, вы здесь работающие люди, что деньги у нас надо заработать. И зарабатываются они не так просто по щелчку и легко. Надо прийти, отработать смену и тогда получить свою зарплату. Поэтому, конечно, больно и обидно, когда теряется ваше кровное, когда теряется то, что вы заработали своим нелегким трудом. Бяспеку на дарогах абмеркавалі з прадстаўніком Салігорскай дзяржаўтаінспекцыі. Інспектор ДПС Анастасія Корзун найперш звярнула ўвагу на бяспеку дзяцей. У час школьных канікулаў яны часцей становяцца удзельнікамі ДТЗ, катаючыся на веласіпедах і самакатах. Усяго ў Салігорскім раёне з пачатку года учынена 14 ДТЗ, у якіх 3 чалавекі загінулі, 12 пацярпелі. З удзелам дзяцей зарэгістравана 3 ДТЗ, у 2 з іх дзеці кіравалі веласіпедамі. Адно дзіця атрымала цяжкія цялесныя пашкоджанні. У топе пытанняў ад удзельнікаў сустрэчы выкананне правілаў парковак водителями, а таксама паводзіны пешаходаў на дарозе. Тут Анастасия Корзун подкреслила, что отказность ляжит найперш на водителях. В Минске, если на пешеходном переходе совершается ДТП, мы сейчас не говорим о регулируемых, там, где пешеход на красном, да? Даже не проводится следственный эксперимент. Водитель виноват 100%. Если пешеход, скажем так, вышел на нерегулируемом пешеходном переходе, еще можно провести какие-то следственные эксперименты. Была ли возможность затормозить у водителя? Но для водителя момент возникновения опасности возникает не когда пешеход вступил на пешеходный переход, а когда он подходит к пешеходному переходу, и водитель может его наблюдать.